Чаму Лукашенко асадзіў Івана Церцеля? Што ён кажа пра грошы і зарплаты, а таксама якую неверагодную гісторыю раскапалі пра шэрага кардынала беларускай улады Віктара Шэймана. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко загаварыў пра грошы і, магчыма, падкінуў праблем вядомаму беларускаму алігарху. Сёння ён прыляцеў у Бярозу Брэскай вобласці, дзе абсыпаў узнагародамі работнікаў прадпрыемства «Савушкаўпрадукт», якое сёлета святкуе свой 50-гадовы юбілей. У сваю чаргу работнікі прадпрыемства падарылі госцю помнік карове, які ён паабяцаў паставіць у палацы незалежнасці. Але самымі цікавымі былі словы Лукашэнкі пра грошы і заробкі беларусаў. Сялян, напрыклад, ён загадаў трымаць у строгасці. Цытата. «Для сялян не шкадуйце. Раздурываць іх нельга, але калі яны даюць вынік, то ім трэба плаціць». Канец цытаты. Ну а прадпрымальнікам ён даў каманду дзяліцца. І звычайна такія заявы азначаюць, што хочаш ты ці не, але дзяліцца прыйдзецца, і ўжо вельмі хутка. Цытата. «Я з павагай стаўлюся да прыватных прадпрымальнікаў, і мы будзем іх падтрымліваць, але патрэбны вынік. Я ім проста і шчыра кажу, мужыкі, трэба дзяліцца. Не са мной. Трэба дзяліцца з тымі, хто побач з вамі і працуе на вас». Канец цытаты. Адметна, што Лукашэнку, акрамя звыклай світы бюракратаў, суправаджаў знакаміты беларускі мільянер Аляксандр Машэнскі. Вось ён трымаецца за спінамі чыноўнікаў. І яго прысутнасць тут зразумелая, бо Савушкаў даўно ўжо належыць менавіта яму. Раней бізнесмен ужо меў вялікія праблемы за свае сувязі з Лукашэнкам. Напрыклад, Польшча, дзе цяпер жыве сям'я бізнесмена і дзе ён часта бывае сам, ужо прызнавала яго непажаданай асобай менавіта праз цесныя сувязі з уладай. Таму, магчыма, ад цяперашняй сустрэчы з Лукашэнкам алігарх, можа, і быў бы рады адмовіцца, але не атрымалася. Ва ўзросце 48 гадоў раптоўна памёр першы намеснік начальніка міліцыі партызанскага раёна Мінска. Прычыны смерці палкоўніка Аляксандра Будзько невядомыя. Кіраўніцтва Міністэрства ўнутраных спраў выказала спачуванне сям'і сілавіка, але ж ніякіх падрабязнасцяў таго, што здарылася, таксама не агучыла. У самага важнага і блізкага паплечніка Лукашэнкі знайшлі яшчэ адну магчымую каханку і сына. Дзякуючы знаёмству з Віктарам Шэйманам, сакратарка без вышэйшай адукацыі і з фальшывым дыпломам за лічаныя гады стала уласніцай раскошных дамоў і нават гандлёвага цэнтра. Сама жанчына цудам выслізнула з-пад сур'ёзнай крымінальнай справы, а яе сын адвучыўся ў самай дарагой прыватнай школе свету на варожым захадзе. Гэтую жанчыну завуць Алена Саўчанка, і сёння ёй 47 гадоў. Яна вядзе шыкоўнае жыццё сапраўднай бізнес-вумен, але так было не заўсёды, і ў свой час біяграфія жанчыны зрабіла дзіўны кульбіт. У студзені 2005 года 26-гадовая Алена уладкавалася на міжрэгіянальны драбільна-сартавальны завод, які працаваў побач з дзяржаўным прадпрыемствам «Граніт», адным з найбуйнейшых вытворцаў шчэбню ў Еўропе. Да гэтага, паводле афіцыйных звестак, яна працавала толькі сакратаркай у прыватнай кампаніі. Аднак ужо праз 9 месяцаў Саўчанка раптам стала уладальніцай 40% таго самага сартавальнага завода. Як гэта атрымалася, тады ніхто не разумеў, бо сям'ю Алены, у прынцыпе, можна было назваць уплывовай, але не настолькі. У сярэдзіне 2000-х яе бацька служыў начальнікам раённага ўпраўлення КДБ па Касцюковіцкім раёне, а маці працавала ў прадстаўніцтве расійскай прыватнай кампаніі. Грошы ў іх былі, але каб выкупіць палову буйнога прадпрыемства, іх бы дакладна не хапіла. Ну і цяпер журналісты беларускага расследавальніцкага цэнтра звярнулі ўвагу на іншую частку сям'і жанчыны. Сын Алены Уладзімір нарадзіўся ў 2002 годзе. На той момант жанчыне было 24 гады. Яна не была замужам, а звестак пра яе афіцыйную працу ў той перыяд таксама ніхто не знайшоў. Паводле выпіскі з пашпартнай базы, атрыманай ад кіберпартызанаў, бацькам яе сына пазначаны Віктар Уладзімірович Саўчанка. Але такога чалавека ў прынцыпе не існуе, і даныя бацькі не прывязаныя ні да аднаго сапраўднага пашпарта. У той жа час яны часткова супадаюць з данымі Віктара Шэймана, аднак аднаго гэтага супадзення было б недастаткова, каб меркаваць пра сваяцтва. Таму журналісты праверылі, ці былі паміж Шэйманам, Саўчанка і яе сынам іншыя сувязі, і ў выніку іх знайшлі. Дык вось, аказалася, што ў 2009 годзе 7-гадовы Уладзімір Саўчанка і яго бабуля Зоя Саўчанка ляцелі прыватным самалётам з Мінска ў Сімферопаль разам з Віктарам Шэйманам і яго даверанай асобай Аляксандрам Раманоўскім.
Апроч іх на борце быў толькі экіпаж, і ў тым жа складзе яны вярнуліся назад у Мінск. У тым жа годзе Шэйман, Алена Саўчанка і яе сын разам паляцелі ў Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, і пазней такіх сумесных палётаў было яшчэ некалькі. А падчас пандэміі каранавіруса Уладзімір Саўчанка разам з Віктарам Шэйманам і яго новай каханкай разам здавалі тэсты на COVID-19 у рэспубліканскім клінічным медыцынскім цэнтры. Вядома, што запіс у пашпартнай базе, сумесныя пералёты і наведванне клінікі сведчаць пра бацькоўства Шэймана толькі ўскосна. Аднак разам з гэтым факты безумоўна указваюць на іх працяглыя і блізкія сувязі. На такім фоне імклівае ўзбагачэнне Алены Саўчанкі ўжо не выглядае выпадковым. Тым больш, што для Віктара Шэймана ўсё гэта і выдуманыя дакументы і пасля падарунак у выглядзе часткі бізнесу у прынцыпе звыклы патэрн паводзіны з жанчынамі, якія нараджаюць яму дзяцей. Яго апошняя каханка, маладзейшая на 30 гадоў Ганна Пушкарова, таксама мае сына ад свайго высокапастаўленага кавалера. Прычым і тут бацькам хлопца таксама запісаны неіснуючы чалавек, чыё імя і імя па бацьку цалкам супадаюць з данымі Віктара Шэймана. Ну а спадарыня Ганна неўзабаве пасля знаёмства з ім таксама атрымала кавалак сур'ёзнага бізнесу. Ёй далі 50% долю ў буйной лагістычнай кампаніі Global Custom. Ну а ў выпадку Саўчанкі актывы жанчыны хутка пачалі павялічвацца пасля нараджэння сына. Яна стала саўладальніцай яшчэ некалькіх кампаній, а таксама уладальніцай каштоўнай камерцыйнай нерухомасці ў бізнес-цэнтры Няміга-Сіці ў сэрцы Мінска. Прычым у нейкі момант Саўчанкай зацікавіліся сілавікі, і следчыя Міністэрства ўнутраных спраў у канцы нулявых распачалі адразу дзве крымінальныя справы супраць яе. Першая датычыла выкарыстання жанчынай падробленага дыплома, а другую завялі праз выдзяленне без аўкцыёну 4 зямельных надзелаў у вёсцы Тарасава пад Мінскам. Адзін з надзелаў якраз далі Алене Саўчанка, што выклікала пытанні ў следчых, бо зямля ў Тарасаве з'яўляецца адной з самых дарагіх у Беларусі, але ж ніякага пакарання жанчына тады не панесла. Паводле былога начальніка аддзела па барацьбе з карупцыяй Вячаслава Дудкіна, які кіраваў расследаваннем, Саўчанка прызнала выкарыстанне падробленага дыплома, але на гэтым усё і скончылася. А праверку даходаў жанчыны спынілі пасля ўмяшання Віктара Шэймана, які пераканаў Лукашэнку даць адпаведную каманду і згубіць матэрыялы справы. Крымінальную справу аб падробленым дыпломе закрылі, а незаконна перададзеныя зямельныя надзелы засталіся ў распараджэнні Алены Саўчанка. Прычым пазней старшыня сельсавета атрымаў за іх выдзяленне 4 гады калоніі, але ж шэйманаўскую каханку ніхто кранаць больш не стаў, і яна пабудавала на той зямлі ў Тарасаве шыкоўны катэдж плошчай каля 700 квадратных метраў. На пачатку 2010-х Шэйман знайшоў сабе новае каханне ў асобе той самай Ганны Пушкаровай, але ж і пра Саўчанку падобна не забываўся. Так, у 2013 годзе яна атрымала ў падарунак 2 катэджы ў Вялікай Сляпянцы, прэстыжным мінскім раёне каля нацыянальнай бібліятэкі. Пазней жанчына набыла яшчэ 2 камерцыйныя памяшканні, а ў 2019 стала адзінай уладальніцай кампаніі, якой належыць буйны гандлёвы цэнтр у Мінску. Паводле падлікаў БРЦ гэтыя актывы цяпер могуць прыносіць каля 100 000 рублёў штомесяц. Ну а сын Алены Саўчанкі Уладзімір адвучыўся ў швейцарскім інстытут Auf dem Rosenberg. Гэта, на хвіліначку, самая дарагая прыватная школа ў свеце. У 25-м годзе адзін год вучобы там каштаваў $215 000. Што не так з камітэтам дзяржаўнай бяспекі і чаму Лукашенка шчоўкнуў Івана Церцеля па носе? Нядаўна стала вядома пра новы і нечаканы план беларускага кіраўніка. Лукашенка заявіў, што хоча перафарматаваць КДБ і зрабіць так, каб гэтае ведомства больш падпарадкоўвалася Радзе бяспекі. Цяпер палітычны аналітык Артём Шрайбман падзяліўся цікавай версіяй таго, што можа стаяць за такімі пераменамі. Аналітык падкрэсліў, што ўсю сваю кар'еру Лукашенка займаецца балансаваннем уплыву персанальна-асобных сілавікоў і сілавых органаў у цэлым. І ў Беларусі ніводнаму ведамству не дазволена стаць аналагам раннесавецкага НКВД, таму што нельга стварыць суперсілавую структуру, якая ў нейкі момант можа папросту з'есці цябе самога. Ну а КДБ пасля 20-го года і сапраўды стаў адным з галоўных ведамстваў, і цяпер Лукашенка хутчэй за ўсё вырашыў, што пара гэта неяк спыняць. Пакуль што прынятае рашэнне павінна прытушыць уплыў КДБ на бюракратычным узроўні. Ну а чаму кантроль над ведамствам
ведомствам генерала Церцеля атрымлівае менавіта ведомства генерала Вальфовіча, таксама зразумела. Шрайбман адзначае, што Рада бяспекі – гэта, прабачце за каламбур, самая бяспечная сілавых структур для Лукашэнкі. Справа ў тым, што яна не мае сваіх штыкоў, і там няма байцоў, што і адрознівае яго ад міліцыі, войска ці таго ж КДБ. А менавіта ведомствы, якія маюць сваіх баевікоў ва ўсіх падобных дыктатурах, нярэдка і станавіліся магільшчыкамі рэжыму, калі пераходзілі на бок пратэсту альбо рыхтавалі змову. Паводле Шрайбмана, менавіта таму Лукашенка і не баіцца надзяляць Раду бяспекі новымі паўнамоцтвамі, у тым ліку і канстытуцыйнымі. Праз гэты нюанс у 21 годзе менавіта Рада бяспекі атрымала функцыю калектыўнага прэзідэнта, у выпадку, калі Лукашенка памірае гвалтоўнай смерцю. Ну а цяпер усё тая ж Рада бяспекі будзе прыглядаваць і за самай магутнай спецслужбай Беларусі. Задача такога кантролю простая. У выпадку залішне дзёрзкіх целарухаў Івана Церцеля ці кагосьці з яго падначаленых неадкладна іх спыніць і праінфармаваць пра гэта Лукашэнку. Памёр легендарны баскетбаліст, ураджэнец Беларусі Іван Ядэшка. У гісторыю сусветнага спорту ён увайшоў дзякуючы знакамітаму эпізоду ў фінале алімпійскіх гульняў 1972 года, якія прайшлі ў Мюнхене. Тады ў апошнія секунды матчу супраць зборнай Злучаных Штатаў Ядэшка зрабіў далёкую перадачу Александру Бялову, які забіў пераможны мяч. Дзякуючы гэтаму зборная Савецкага Саюза ўпершыню выйграла алімпійскае золата ў мужчынскім баскетболе. Акрамя алімпійскага тытула Іван Ядэшка быў чэмпіёнам свету і двойчы станавіўся чэмпіёнам Еўропы. Пасля заканчэння кар'еры баскетбаліста ён працаваў трэнерам. Славутаму спартсмену быў 81 год. Ноу-хау ад гомельскай міліцыі. Цяпер людзей са спісаў так званых дармаедаў, якія былі асуджаныя на суткі, пачалі адпраўляць на працу ў калгасы. І такім чынам міліцыя выкарыстала ўжо больш за 250 грамадзян. Сілавікі хваляцца і называюць гэта дапамогай у працаўладкаванні, але ж выглядае гэта як прымусовае прыцягненне так званых дармаедаў да працы. Прычым паводле міліцыі такія работнікі працуюць штодзённа, у тым ліку і ў святы ці выхадныя дні. Крыважэрны гардэмарын цяпер паслужыць Лукашэнку за вельмі добрыя грошы. Расійскі акцёр Дмітрый Харатьян, які публічна падтрымлівае вайну, стаў вядучым перадачы песні нашага двара на дзяржаўным тэлеканале АНТ. І за 3 тыдні здымак яму заплацяць 291 тысячу бюджэтных рублёў. Як адзначае «Зеркало», сума ганарару амаль у 94 разы перавышае сярэдні налічаны заробак па Беларусі за чэрвень 2026 года, які паводле Белстату склаў 3104 рублі. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт, таму падпісвайцеся, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.